Так Мой што, так што recommendation. пачынаем, так што пачынаем. Прывітанне ўсім, гэта першы гікаўскі 90 на хвіліначку выпуск. Сёння першаму гікаўскаму спаўняецца 4 гады. Ну, менавіта сёння мы 26 красавіка мы выклалі свой самы першы падкаст, нейкі такі выпуск, прысвечаны таму, што першаму гікаўскаму 4 гады. Ён будзе пасля, таму што праз хваробы і ўсё астатняе у нас не атрымалася яго запісаць у час. Вось, мяне клічуць Лёша, майго любімага савядоўца таксама клічуць Лёша, а гэта падкаст пра усяляка розныя тэхналогіі, медыа, усяляка розныя навіны гульняў, серыялаў і ўсяго таго, што можа быць цікава чалавеку, які яшчэ не канчаткова ёбнуўся ў гэтым вашым інтэрнэце і хоча хоць крышачку адпачыць ад палітычных навінаў. Вось, усім прывітанне, рады вас вітаць. Вітаначкі, прывітаначкі, так. Ой, ну што, мы бы няўжо мы будзем пра гікаўскае размаўляць сёння? Ну, урэшце рэшт. Я тут прапаную просто не цягнуць, давай адразу з месца ў кар'ер. Некалькі тыдняў таму у сеціве з'явілася уцечка, у адкрытым доступе апынуўся новы мультфільм «Аватар. Легенда пра Аанга». Гэта ці што поўнаметражны мультфільм, які пра дарослага Аанга. Калі вы не ведаеце, хто такі Аанг, хутчэй за ўсё, вам зараз меней чым, я не ведаю, 23, вы не Ой, глядзелі ну не Nickelodeon у сваім пачынай, я дзяцінстве. таксама пра легенду Аанга даведаўся ўжо ў даволі сталым узросце. Сур'ёзна? Сур'ёзна. Я быў шчаслівае дзіця, у мяне ў 14 год з'явіўся Nickelodeon. Таму я ведаю, я прям, я тыпу, я глядзеў «Аватара» з першага па апошні сезон, калі ён выходзіў. Таму для мяне гэта даволі знакава. Лёша, у мяне ў дзяцінстве быў тэлевізор, на якім было тры каналы. БТ, Так у мяне таксама, але потым з'явіўся Nickelodeon. У мяне не было, мне не правялі ў мой горад. Я кажу, мне пашчасціла. Ну. Даволі прышпільная сітуацыя. Стваральнікі праекта апынуліся ў даволі складанай сітуацыі, таму што шматгадовая праца фактычна страціла камерцыйную абарону. Ёсць рызыка, што значная частка аўдыторыі паглядзіць фільм па-пірацку, абыходзячы кінатэатры і прыносячы праекту, не прыносячы, дакладней, праекту усялякага доходу. Вось, Paramount, які планаваў афіцыйны рэліз восенню, цяпер спрабуе выдаляць копіі з сайтаў і соцсетак, але, ну, што патрапіла ў інтэрнэт, то немагчыма адтуль прыбраць, як мы ўсе ведаем. Вось, ці што спявачка Бейонсэ пра гэта вельмі добра ведае, таму што яна перамагла ў судзе, каб выдалілі яе фотаздымак, і цяпер гэта кожны год адзначаецца ў інтэрнэце посцінгам у ўсіх сацыяльных сетях менавіта гэтага фотаздымку. Вось, пры гэтым вакол стужкі ўжо пачалі фарміравацца першыя водгукі. Яны даволі нечаканыя насамрэч, таму што частка гледачоў, якія паглядзелі злітую версію, хваляць візуал, анімацыю, а яны называюць вось агулам тое, што адбываецца, адной з найлепшых у жанры, і яны адзначаюць, што, калі нехта памятае, выхадзіў яшчэ серыял пра аватара Кору як працяг «Легенды об Аанге», і першы сезон там быў вельмі, ну, неблагі, можна сказаць так, а астатняе ўсё пакацілася ў сраку, таму што ім парэзалі тэрміны, ім парэзалі сродкі, і вось, ну, адбылося класічнае скатыванне. Вось, фільм выглядае агулам кінематаграфічна, і агулам ён варты вялікага экрана. Вось. Пры гэтым на гэтым фоне некаторыя пракатчыкі у нашай любімай Беларусі вось пачалі пракатваць фільм у мінскую рэгіёнах. Ён уже з'явіўся ў Магілёве, ён уже з'явіўся у Мінску, ён уже з'явіўся ў Віцебску. То бок беларускі на відэо, не, як то, мінскі на відэапракат і магілёўкі на відэапракат, яны пачалі пракатваць пірацкае кіно, якое просто спампавалі з інтэрнэту. Ай-яй-яй, ніколі такога не было, і вось яно зноў. Я ўстаўлю свае 5 копеек. Я бы такі паспачуваў бы: ай-яй, бедныя, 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 калі б гэта быў не Paramount, бо Paramount мне знёс мой папярэдні тэлеграм-канал за тое, што там было літаральна два, напэўна, відосы з камунісціных. Прычом гэта нават, ну, яны не належалі першапачаткова Paramount, ён просто іх выкупіў з цягам часу, гэты праект. Вось таму мне асабіста не шкада. Мне шкада распрацоўшчыкаў мультфільма, таму што Paramount — гэта ж тыя, хто яго заказалі. у гэту творчасць. А вось студыя, якая павінна была атрымаць грошы праз тое, што яны вось выклалі гэты мультфільм, но зрабілі гэты мультфільм, выпусцілі яго ў пракат, у выніку яны будуць смактаць струкі, і хутчэй за ўсё яны закрыюцца, і вялікае пытанне, што будзе далей з «Аватарам». Так, а ты чуў навіну, што затрымалі 26-гадовага хлопца, які папярэдне датычны да зліву? Зліву. Так, Я не памятаю, у якой краіне, вылецела з галавы. Боже, я таксама не памятаю. Ну, Ці дакладна не В'етнам? Беларусь. Азіяцкая краіна ці што? Так, Гэта Таиланд, можа, 100%. штось такое, не памятаю. Вось, і яму пагражае па местнаму заканадаўству да 7 гадоў турмы і да 80 тысяч даляраў штрафу ці агулам і тое, і другое. Таму Капцы, конечно. Ну, как я не ведаю, честно кажучы, что вось просто чым кіраваўся чалавек, калі выкладаў вось гэта у сеціва, не карыстаючыся просто нейкімі мерамі абароны, там, соксамі. Я не кажу про VPN, гэта забудьте, калі вы гэта зробіце праз VPN, вас адсачаць максімальна хутка. Вось, магчыма, ён гэтага не ведаў, і магчыма, ён просто яго зліў у сеціва і не прадпрыняў ніякія меры абароны. У меня тады пытанне: адкуль копія мульціка у яго тады? Гэта ж, ну, трэба мець нейкія кантакты, выхады на тых, хто гэта піша. Зусім не абавязкова. Хутчэй за ўсё, ён быў якім-небудзь VFX артистам ці нешта такое, ён просто меў бы датычнасць да прадакшна ці быў знаёмы з чалавекам, які вось быў датычны да прадакшна, і ўсё, ён просто прадакшн версію мульта сцягнуў і выклаў. Яны спрабавалі казаць першапачаткова, што з гэтым мультфільмам, тыпу, ён не дазняты, там будзе нешта адрознівацца, там будзе нешта дамалявана і гэтак далей, і гэтак далей, але ў мяне на працы адзін чувак глядзеў гэты мультфільм, і ён сказаў, што ён цалкам зроблены, ну, тыпу, вось на 100%, што вось ён гатовы ўжо да паказу стужкі ў кінотэатры. Ну, здорово. Ну, файна. Ну, шкада, конечно, распрацоўнікаў. Ну, калі што, арыгінальны мульт «Легенда об Аанзе» агучаны па-беларуску праектам Анібел, там нават я крышачку удзельнічаў, таму запрашаю да прагляду. І А каго ты наколькі агучваў? я чуў, а? Каго ты агучваў, не памятаеш? Я папрасіў эпізадычныя ролі, там, ну, там усе шалёныя дзяды мае. Я папрасіў даць мне якіх-небудзь вось, Гэта Буме, хутчэй за ўсё, які быў. Так. І яшчэ там, ну, і та ёсць яшчэ, я кажу, эпізадычныя мне Орал там даваў. І наколькі я чуў, наколькі я паспеў зразумець, я не ўпэўнены, але магчыма, і гэты фільм таксама будзе па-беларуску, мультыплікацыйны новы. Я таксама гэта чуў у каментарах, не прыйшоў камбэк, сказаў, што магчыма, ён будзе па-беларуску. Я не ведаю, ці гэта быў жарт, ці не, але я спадзяюся, што гэта не быў жарт. Я не буду яго пакуль глядзець, бо просто там «Аватар» пакуль не ўваходзіць у маё кола. Я б не тое, каб вельмі моцна мне хацелася яго паглядзець. Таму калі ён выйдзе па-беларуску, пагляджу, калі не выйдзе па-беларуску, ну, неяк і няхай. Ну, я думаю, што выйдзе, бо они, беларусы, любяць «Аватар». Гэта, ну, яны ўклаліся туды, ну, дастаткова сваіх сіл, і чаму б не зрабіць яшчэ Гэта ж не серыял, гэта просто паўнаметражка, правильно? Так, якой, честно кажучы, нам вельмі, вельмі не хапае, тому что вось нейкая праблема з паўнаметражкамі сталася ў апошні час, тому что неверагодных, выдатных, клёвых серыялаў зараз даволі шмат, іх там здымае Apple, іх здымае Netflix, іх здымае HBO і гэтак далей, і гэтак далей, а вось Гэта ўсё серыялы. класных праектаў паўнаметражных, якія там на 1,5 гадзіны, не на тры вось, она там на 1,5, вось іх там раз-два, і ўсё, можна забыць. Fuck and Hole. Да-да-да-да-да. Ну, это насамрэч адзін з апошніх фільмаў, вось, які просто разгрузіць мозг максімальна. Проект Можна. «Ава Марыя». Вось, Проекта. таксама. Ну, «Аве Марыя» там под 3 гадзіны, там 2,5. Ну так, по-моему. так. Ці Але, два не, сорок. я просто як прыклад нармальнага кіно, якое зараз збірае там. Халера яго ведае. Я вось у гэтым плане, канешне, Я спадзяюся, што і далей, тыпу, кіно не будзе трансфармавацца вось у нешта такое, што вельмі моцна размазанае па часе, што людзі не будуць забываць пра тое, што 90 хвілін — гэта, ну, там, з большасці залаты стандарт. Лёша, я паглядзеў чацвёртую серыю The Boys. Вось яна якраз недавно выйшла. Божа, якое это гаўнішча! Такую днішчу скаціць, такі файны серыял. Першая, другая, трэцяя яшчэ ну, я яшчэ мог глядзець нормально. Ну, чацвёртая серыя, божа мой, гэта просто максімальна філерны эпізод, дзе сэнсу у 10 хвілінах. Яны размазалі гэта на, ну, зараз будуць спойлеры чацвёртай серыі. Я просто хочу пабамбіць, таму, калі хочаце, праматаць там на 30 секунд уперад. Вось яны показалі, як Зорачка прыязджае да свайго бацькі, якога просто не было усе 5 сезонаў. Вось. І я такі: «А нахера? Каб што?» Ну, Каб там размазаць адбываецца час. А? Каб час размазаць. Так менавіта гэтым і займаюцца. Ну, я не люблю такое. Тыпу, ну гэта ўсё адно, што ты здымаеш серыял і паказваеш потым 20 хвілін, як чалавек ідзе ў краму і вяртаецца з крамы, просто вось так. Ну, няма ў гэтым ніякай сэнсы. Там рэальна вось паказалі бацьку просто каб паказаць бацьку. І ўсё. Карацей, гаўно такое, што пипец, блядь. Чацвёрты сезон мусіў бы быць апошнім. Ужо ўсё. І гэта А ён не апошні, мне здавалася, ён апошні. Чацвёрты сезон. А, ці пяты, Пяты. зараз выходзіць. Пяты. А, окей. Пятый сезон, четвертую серию я рассказываю. І «Поколение Ви» скасавалі таксама, не будзе больш працягу. Я такі: «Боже мой». І дзякуй, Дзякуй божухна. Богу. Дзякую, я таксама рады. Всё, идем далей. Спін-оффы павінны памерці. Вось і всё, давайте. Ну, ёсць Ці ёсць, ёсць файныя, слухай. Ёсць класныя праекты, якія вось, ну, тыпу, якія ну, вось гэта пра быў Breaking Bad, а быў пра адваката. «Лепей тэлефануйце Солу» ці штось «Лепей такое. тэлефануйце Better Солу». Call Вось Saul, так. Такое так, спін-оффа ад The Boys не. Не. Было цікава паглядзець, але, ну, блин, калі гэта будзе такая ж цягамоціна, як пяты сезон, пошли все ў жопу. Вось і ўсё. Наступнае. Наступнае. А, ну так, про пірацкія паказы мы ўжо расказалі. Скарачэнні у Мэта. Мэта — кампанія Маска Цукенберга. Марка Цукенберга, гаворачка по Фрейду або не. Карацей, будуць яны закрываць амаль 8 тысяч вакансій, скарачаць таксама 6 тысяч вакансій, скарачаць амаль 8 тысяч супрацоўнікаў. Гэта складае каля 10% усяго штата. Як вы думаеце, чаму? Каб аптымізаваць рэсурсы. Так, это называется не скарачэнне, это называется аптымізацыя на карпаратыўнай. Дзеля чаго? Каб перанакіраваць рэсурсы, перш за ўсё, у галіну штучнага інтэлекту. І хто бы мог падумаць. Каб кампенсаваць іншыя інвестыцыі, гучыць так фармулёўка афіцыяльна. Плануем это ўкласці ў 2026 годзе ў гэту галіну 135 мільярдаў. Я не магу сабе ўявіць нават прыблізна, колькі гэта 135 грошай. мільярдаў, ну, гэта вельмі шмат. Ну, тыпу, гэта Я думаю, можна купіць пару Беларусі. Пару Беларусей за гэта гэтыя грошы ўжо просто. Такія абстрактныя лічбы пачынаюцца, што вось там, тыпу, трыльёны і гэтак далей, і гэтак далей. Тут же Microsoft яшчэ плануе таксама, яны там таксама скарачаюць 8 тысяч чалавек, 7% штату. Дагэтуль яны скарацілі 8 тысяч чалавек, а яшчэ дагэтуль 10 тысяч чалавек. І яны не называюць, тыпу, афіцыйная прычына, што гэта праз прыход штучнага інтэлекта, але пры гэтым яны яшчэ 100 мільярдаў таксама інвестуюць. Amazon, Oracle з 2025 года тое ж самае, яны аптымізуюць штат і яны перакідваюць грошы ў ШІ таксама па сотням мільярдаў. То бок, ну, перабудаванне. Ну так, інжынеры, якія разбіраюцца, добра цямяць у штучным інтэлекце, будуць багацець, усе астатнія. Падтрымка, quality assurance і ўсё астатняе будзе, ну, я не знаю, ну, будзем сустракацца ў дастаўцы ежы, я не ведаю. Яны ж усе распавядаюць пра тое, што вось яны будуць рабіць reskill гэтых людзей, якія застаюцца. Вось там пэўную частку звальняюць, яны звальняюцца самі і бяруць грашовы бонус у выглядзе там грошай за некалькі месяцаў. А астатнія, хто застаюцца, яны нібыта будуць перавучваць, але насамрэч гэта нейкая такая херня з-пад каня атрымліваецца, таму што вось у мяне просто есть зараз знаёмы хлопец, які зараз працуе у геймдзеве, то ён працуе у Ubisoft, каб ты разумеў. Вось, так, і вось ён tech art, які працуе над стварэннем кат-сцэнаў, які працуе над стварэннем дыалогавых сістэмаў. Ну, калі вы там крыху працавалі ў геймдэве, то вы прыблізна разумееце, чым займаецца tech art. То бок гэта праца, не сувязаная з напісаннем кода, гэта праца даволі творчая час ад часу. Вось, і яго звальняюць праз тое, што, па-першае, частку яго працы была аўтамізіравана праз штучны інтэлект. Вось, і не трэба столькі людзей, і ему прапанавалі перавучыцца на чалавека, які будзе кодзіць. То бок ён ушоў у tech art у, ёсць галіна, якая яна бліжэй да праграмістаў, ён вырашыў пайсці туды. У яго там былі базавыя веды мову праграмавання, ён перавучыўся, падвучыў патрэбны стэк, перайшоў туды на 3 месяцы, і яго зараз зволілі праз тое, што увесь падпадзел замяняе штучны інтэлект, таму што не трэба столькі людзей, якія пішуць код. Хаця гэты чалавек, у якога 10 плюс год, ён 10 плюс год працуе у Ubisoft толькі, а агульны стаж у яго яшчэ болей. Вось, і гэта нікога не цікавіць, іх не цікавіць, ім цікава пазбавіцца ад спецыялістаў, каб тут же фішка якая: ты скарачаеш людзей, у цябе тыпу колькасць свабодных грошай яна павялічваецца, у цябе, як у любой кампаніі буйной, якая звальняе людзей, і растуць акцыі. Яны гэта робяць для таго, каб просто зрабіць фінансавыя справаздачы савету дырэктароў, і атрымліваецца, што людзі, якія ў іх застаюцца, яны не атрымліваюць новыя тэхнічныя скілы і таксама ўсе застаюцца под пагрозай. І вялікае пытанне просто: можа, хто-небудзь з'явіцца зараз у каментарах, які мне растлумачыць, што навошта дакладна гэта бярэцца, але тыя людзі, якія застаюцца, яны не тое каб атрымліваюць новыя моцныя тэхнічныя скілы, каб працаваць са штучным інтэлектам. Ці мы не будзем у сітуацыі, калі усіх нахуй зволяць, а вось гэты штучны інтэлект некаму абслугоўваць? Ну, там вось ёсць вытворчая лінія, дзе збіраюць машины, рухавікі, напрыклад, і гэтыя рухавікі, вось ёсць працоўнікі, якія іх збіраюць. На наступны дзень кампанія замаўляе роботаў, якая збірае рухавікі. То бок людзі нібыта не павінны быць, але спецыялісты, якія абслугоўваюць гэтых роботаў, яны павінны быць. Але калі вы не даеце людзям магчымасці навучацца на людзей, якія навучаюць роботаў, то нібыта вы выкідваеце людзей просто так на вуліцу. У мяне няма каментароў, я таксама ў зоне рызыкі. Я просто не вельмі разумею, вось дзе логіка застаецца. То бок вы вельмі шмат спецыялістаў з 10гадовым стажам звальняеце на вуліцу, але, ну, как, короче, я пакуль не разумею, мне пакуль складана зразумець, што з гэтага адбудзецца, таму Я недавно агучыў ролик: токены, токены, тут сэнс спальваць токены. Вось гэта ўсё. Хто не спальвае токены, той не паспяховы. Вось трэба спаліць мільярды токенаў, каб Nvidia стала яшчэ Але эра бясплатных токенаў, яна ўжо таксама сышла кудысьці ў сраку. Таму што вось літаральна учора з'явіліся абмежаванні на Кодэкс, з'явіліся, ну, тыпу, усе кампаніі, якія вось у якіх ёсць прапампаваныя моўныя мадэлі, якія дапамагаюць пісаць код, у іх, лічы, з учора з'явіліся даволі такія якасныя ліміты на ўсё. То бок эра кодзінга за 20 баксаў, яна скончана. Ну вось, цяпер тыя грошы, якія кампанія плаціла там тром сеньорам, яны пойдуць не на зарплату тром сеньорам, а на аплату токенаў. Ну, я ці што кажу пра тое праграмаванне, не калі ты сядзіш на платнай падпіскі чата GPT і просіш яго напісаць табе скрыпт, а тады, калі ёсць агентнае праграмаванне. О, дарэчы, прарэкламую: у Лёхі айці барады на канале «Цёмны лёс» выйшла 2-гадзінная, мне здаецца, відос пра праграмаванне на беларускай мове з штучным інтэлектам, дзе Лёха просто, ведаеш, як гэта, як ядерную фізіку раскладывае простымі словамі. Вельмі раю, вельмі цікава, нават калі вы гэтым не займаецеся і нічога ў гэтым плане не разумееце. Дарэчы, так, я таксама слухаў, ну так, фонам, і ну круто, Лёша малайчына, вельмі цяміць у гэтай тэме, і пашана яму вялікая. Дарэчы, яшчэ літаральна учора выйшаў ягоны трэк, ой, зараз скажу, як называется, ад Сецівіра, карацей. Так, я дасылаў свайму сябру, у мяне сябар, ён просто ташчыцца ад ШІ музыкі, ён мне дасылае тое, што яму спадабалася. Я кажу: «Так, Лёша, гэта ШІ, я не люблю». Я такі думаю: «Ну давай табе Сецівіра дашлю сёння». «Што каштуе» называется. Вось ён кажа, сябар зацаніў, кажа: «Ачмурэнны трэк», сказаў, няблага. Вось. Не складана з ШІ музыкай, вельмі складана. Ну, я таксама, мне неяк, ой, блин, мне ў тыктоку трапілася файнае ШІ відэа, як быццам гэта, ведаеш, «Амерыка мае талант», там выходзіць нейкі дзед са сваёй дачкой, пачынае спяваць песню, усе пачынаюць плакаць. Там, ведаеш, тыповыя вось гэтыя вось крупныя планы шаішная, дзе ўсё вот прям максімальна лялечная скура такая вось, яна вся вылізаная, ажно бляшчыць. Як заходжу ў каментары, думаю: «Блядь, вы сур'ёзна?» Они там: «О боже», там просто на ўсіх мовах свету: «Мяне гэта так кранула, так кранула, я не магу, буду плакаць». Ну, набіраюць ось прагляды такія ось рэчы. Ось. Прабачце, я адцягнуўся. Ну що сказаць, жывы будзем, не памром, у крайнім выпадку не. Так, идём далей. Palantir Technologies. Я толькі з твоіх шоу-ноутаў даведаўся пра гэтую кампанію. Можа быць, ты больш сціпла і звязана зможаш расказаць пра гэтую навіну. Наколькі я зразумеў, ёсць такая кампанія Palantir Technologies, і яны выпусцілі 22 пунктны, карацей, маніфест 22 пунктаў пра новую эру стрымлівання чаго, штучнага інтэлекту. Карацей, гэта нейкія тэзісы, як яно мусіць быць, куды яно мусіць рухацца, ўся гэтая тэхналогія, так ці не? Короче, давай з гэтага, з базы. Хто такія Palantir Technologies? Это першапачаткова амерыканская кампанія, яна робіць софт для аналізу вялікіх данных. Просто кажучы, яны будуюць сістэмы, якія дапамагаюць разбірацца ў складаных масівах інфармацыі, знаходзіць іх сувязі. Закрепілі. Вось чым яны займаюцца. Яны займаюцца стварэннем платформ, якія збіраюць дадзеныя з розных крыніц, то бок, ну, грубо кажучы, гэта табліцы, базы там справаздачы і гэтак далей, гэтак далей. Вось шукаюць сувязі паміж падзеямі, будуюць прагнозы, прымаюць рашэнні на асновы дадзеных. І у іх ёсць некалькі прадуктаў. У іх асноўны прадукт — гэта Gotham ён называется, гэта прадукт для спецслужбы і арміі ЗША. Гэта Foundry прадукт, гэта прадукт для бізнесу, банкаў, заводаў, лагістыкі і гэтак далей. І AI Platform, гэта іх новая гісторыя з штучным інтэлектам, якая не вельмі для мяне зразумела, я не вельмі разумею, чым яны займаюцца. Што трэба ведаць пра Паланцір? Што іх галоўныя кліенты — гэта урад ЗША і урад НАТО, гэта два самых галоўных плацельшчыку іх. Гэта спецслужбы з ЗША, спецслужбы краін НАТО і Ізраіля. Вось і буйныя карпорацыі накшталт там Airbus, British Petroleum і гэта, ну, так, такія буйныя кампаніі тыпу BlackRock, напрыклад. BlackRock валодае там усім, чым толькі магчыма. Вось іх софт, ён выкарыстоўваецца у разведцы і ён выкарыстоўваецца у вайсковых аперацыях. Вось іх звязваюць з масавым назіраннем. Вось гэта вось, калі ты чытаў 1984, гэта «Вялікі брат». Вось Паланцір — «Вялікі брат». Вось можна ставіць раўну паміж імі, ну, для мяне. Вось. Кампанія, яна адкрыта падтрымлівае ідэю, што тэхналогіі павінны служыць дзяржаве. І вось гэтыя 22 тэзісы, яны вось хутчэй пра гэта. І далей я каротенька распавяду, што гэта за яны. Заснавальнік, дарэчы, гэта Пітер Ціль, гэта ты самы чувак, які заснаваў PayPal, і на той момант яшчэ у гэтым удзельнічаў Ілон Маск, і ён ранішні інвестор Facebook. Гэта чалавек, які у агулам даў Марку Цукербергу першыя грошы на Facebook тады, калі ім трэба было вельмі хутка маштабавацца. Вось, ну, короче, плюс-мінус, я думаю, зразумела, что гэта за, ну, тыпу, гэта гігант тэхналагічны, які вось такі. Пітер Ціль, ён апублікаваў 22-пунктны маніфест пра новую эру, но ён называется «Новая эра стрымлівання», і самого гэтага маніфеста, яго адкрыта ў сеціве няма, таму што ёсць просто тэзісы яго. І вось я хочу просто зачытаць некалькі тэзісаў вам, і каб вы больш-менш зразумелі. ШІ стане ключавым фактарам глабальнай сілы, тэхналагічная перавага вызначае геапалітычную бяспеку. США павінны аднавіць тэхналагічнае лідарства, нібыта яны зараз яго не узначальваюць. Прыватны сектар абавязаны удзельнічаць у абароны дзяржавы. Пра што гэта, дарэчы? Гэта кампаніі накшталт Фейсбуку, кампаніі накшталт OpenAI і гэтак далее, і гэтак далее. Яны павінны быць часткай тэхналагічнай абароны дзяржавы. Вось, Крэмневая даліна адышла ад нацыянальных інтарэсаў, і гэта праблема. То бок яны памешаны на тым, каб зарабляць грошы, а яны павінны быць памешаны на тым, каб ЗША павялічвала кантроль міжнароднага паліцэйскага. Вось, ваенныя ШІ — гэта не непазбежнасць, а выбар, і мы гэта ўжо бачым на тым, што робіць Паланцір. Пытанне не ці калі, а хто першы, тыпу, ці мы першае распрацуем там AGI, ці гэта распрацуе нехта іншы. Дэмакратыі павінны перамагаць у тэхналагічнай гонцы. Ну, тыпу, як мы бачым па першым 10 тэзісам, гэта не тое каб пра дэмакратыю, гэта уже хутчэй пра тэхналагічную дыктатуру мы уже размаўляем. Адмова ад сілы — гэта стратэгічная памылка. Еўропа аслабіла сябе пасля Другой сусветнай вайны. Германская дэмілітарызацыя — прыклад небяспечнай палітыкі. Дзяржава і тэхналагічныя кампаніі павінны працаваць як партнёры. Вось гэта, дарэчы, даволі моцная такая штука. Я тут сабе выпісал, што гэта вельмі падобна на Рабакопа, але гэта яшчэ вельмі моцна падобна на Вільяма Гібсона, нейраманта, калі дзяржава і карпорацыя срасліся настолько, что яны не тое как павінны, ну, тыпу, зараз Паланцір хутчэй за ўсё бачыць сваю будучыню у тым, каб быць не просто паўнаправным партнёрам, а быць часткай як галіной дзяржавы. То бок, ну, ведаеш, такі тэхналагічны кнут. Вось, эліты страцілі разуменне пагроз, культурныя, цывілізацыйныя адрозненні маюць значэнне і гэтак далей, і гэтак далей. Кароч, даволі шмат аглядальнікаў гэтага ўсяго. Ці што, я пісаў пра гэта навіну ў Першы гікаўскі, можете пачытаць там. Шмат хто з аглядальнікаў сказаў, что, ну, гэта тыпу прыклад тэхнафашызму. І сапраўды, калі вы зараз паглядзіце гэтыя тэзісы і параўнаеце іх там, напрыклад, з некаторымі выказамі, вы можете забіць зараз чат GPT і папрасіць яго правесці рэсерч і нейкія аналогіі там, напрыклад, з тым, што казаў Гебельс. Вось, вы знойдзеце даволі шмат агульнага і даволі шмат непрыемнага. Вось, пра фільм «Рабакоп». Мы зараз знаходзімся ў тым моманце, дзе вось гэта ўсё вельмі падобна на нешта паміж «Рабакопам» і паміж «Тэрмінатарам». Вось мы знаходзімся пасярэдзіне паміж гэтымі фільмамі. У «Тэрмінатары» ў плане дронаў і вось агульнага штучнага інтэлекту, да якога мы ідзем, а у «Рабакопе» у логіцы развіцця, потому что у фільме была такая, калі памяці, карпорацыя OCP, Omni Consumer Products. Вось яна на сябе тады фактычна забрала функцыі дзяржавы: яна кіравала бяспекай, яна кіравала інфраструктурай, яна кіравала паліцыяй. Вось, і сёння тэхналагічныя кампаніі, яны ўсё глыбей заходзяць у вось прыблізна тыя ж зоны, ад аналітыкі даных для спецслужбаў да удзелу, напрамік удзела ў ваенных праграмах. Вось Паланцір, ён так, напрыклад, і працуе. Вось другі пункт — гэта аўтаматызацыя кантролю і гвалту. То бок у Рабакопа гэта роботы, кібаргі, якія ў рэальнасці у нас зараз дроны, сістэмы распазнавання твараў, алгарытмы назірання і гэтак далей, і гэтак далей. Калі вы паглядзелі арыгінальны Рабакоп, і ён там бачыць упершыню вось гэтых чувакоў, якія там спрабуюць гвалтаваць дзяўчыну, ён жа адразу бачыць, распазнае па твару, што гэта за чалавек, ён бачыць базу дадзеных, за што ён быў судзімы, што па яму можна напрамік страляць. Вось. То бок у яго ёсць нейкае вось гэта тэхналагічнае рашэнне, дзе ён прыймае вось нейкі выбар за менш чым за секунду. Ён бачыць, што ён у яго ёсць у базе і можна адразу страляць. Вось пакуль яшчэ мы не цалкам патрапілі ў Рабакоп, таму што, па-першае, дзяржава пакуль не страціла кантроль у плане свайго гвалтоўнага апарату, але калі дзяржава вырашыць перадаць гэта якім-небудзь карпорацыям, якія ствараюць роботаў, то я не вельмі здзіўлюся. Лецім мы не ў вельмі зразумелае месца для мяне. Вось такая навіна. Лёша, гэта пасля, дзякуй, вельмі добра расказаў, лепей за мяне, але ў мяне ўвесь гэты час быў гэты мем Аксіома Эскабара: «Шо это? Что это? Это где такие две? Что, ну их усіх туды?» Ой, да, гэта, канешне, вельмі. Ну, то тыпу сапраўды гэта падобна на, ну, я, можа, выраз тэхнафашызм, фраза тэхнафашызм — гэта даволі жорстка сказана, но вось тэхнааўтарытарызм, магчыма, так. Ну, слухай, Сэм Альтман зусім нядаўна сказаў, тыпу: «Ой, что вы там праз ваду для дата-цэнтраў хвалюецеся, шмат рэсурсаў патрэбна, а каб вырасціць чалавека, колькі рэсурсаў трэба?» Я такі: «Ты шо, дурак? Як это можна?» Ну, яны, дарэчы, на гэта зараз глядзяць вось як прыклад таго, што чалавека можна будзе вырасціць, як у Матрыцы. Просто я просто растлумачу сваю праблему. Таму што вось такія кампаніі, як Паланцір, такія кампаніі, як Антропік, OpenAI, вось зараз же была такая тэма, что так, зараз была такая тэма, что Антропік, яны распрацавалі мадэль, якая называется Міфос, і нібыта гэтая мадэль, яна вось сапраўдны хакер, яны яе выкарыстоўваюць для таго, каб знаходзіць нейкія праблемы ў бяспецы у кампаніях і гэтак далей, і гэтак далей. І зараз нехта з хакераў, якія ўжо, тыпу, яны пацвердзілі, што яны атрымалі да гэтага доступ праз вскрыцце ланцужка паставак, атрымалі доступ да гэтай мадэлі, да якой не павінны быў ніхто атрымаць доступ. І праз гэта вось, калі Антропік выпала інфармацыя про тое, што яны распрацавалі падобную мадэль, якая можа вельмі хутка шукаць дыры ў бяспецы, ва ўрадзе США збіралі спецыйную камісію наконт гэтага, наколькі гэта бяспечна. І зараз Антропік не можа выкласці гэтую мадэль у адкрыты доступ, таму што гэта забараняе напрамік урад США. Вось і мы можем знаходзіцца ў тэме таго, что там крытычная інфраструктура таго ж Паланціра, яна можа з'яўляцца ваенным аб'ектам, і вось мы же можем апынуцца у моманце, калі там умоўны Кітай можа ёбнуць ядернай зброі просто по серверам, ну, тыпу по цодам нейкай кампаніі, якую яны лічаць небяспечнай, Паланцір, напрыклад. То бок гэта крытычная інфраструктура, нягледзячы на тое, што она грамадзянская, яна ўжо ваенная. Ну так. Гэта атрымоўваецца, што ў хакераў цяпер у руках самы сучасны хактул. Ну, атрымліваецца так. Там не зусім зразумела, что там гэтыя хакеры ці то просяць, таму что гэта трэба разумець, что сам вот этот Мітас, он не тое каб афіцыйна існуе, ніхто не пацверджвае, что ён афіцыйна існуе. Блумберг вось пісаў про тое, что была камісія ва ўрадзе ЗША, але афіцыйна яго ніхто не пацвердзіў. Вось і вось нібыта хакеры атрымалі, а нібыта не атрымалі, нібыта яны грошы за тое, каб яго там. Нешта з ім не рабіць прасілі, а нібыта і не прасілі. Мы вось зараз сядзім і думаем, тыпу, а колькі ў гэтым праўда, а колькі ў гэтым хлусні. Але вось просто насцярожанасць, якая зараз існуе, она просто выкліківае вось дрыжанне і у воке вось пачынае дёргацца заўжды одно века ніжняе. Вось такой сидишь, такой: «Блядь, яшчэ нешта з'явілася». Лёша, мы настолькі тупыя жывёлы, што самую файную тэхналогію мы будзем выкарыстоўваць, каб забіць сабе падобных. Так, вось, так, вось ніякі штучны інтэлект ніколі не развяжа самую першапачатковую прычыну чалавечай тупасці. Таксама складана, таксама складана. Ну, мы ж кончаныя. Ну, не я і ты. Ну, гэта факт, з гэтым я не спрачаюся. Хаця магчыма і гэта таксама, але ну я ж уже Можна гэта на назву подкаста: «Мы кончаны». Слухай, а гэта ж будзе клікбейт, нормально. Ну, запишу. Давай на наступны. Ой, жесть, конечно, нейкая. У Ubisoft, ты казаў, у тебе працуе знаёмы ці сябар, і мне яго шкада, так. Бо у Ubisoft увогуле паводле апошніх звестак неяк зусім усё дрэнна. Яны ж літаральна на днях сказалі: «Мы будзем рабіць рэмейк чаго? Assassin's Creed Black Flag». І мне вельмі падабалася гэта гульня. Я з асалодай яе прайшоў і прайшоў бы яшчэ раз. Але ну нафіга рабіць тое самае яшчэ раз? Вось я не разумею. І тое, каб Black Flagу вельмі моцна там патрабаваўся нейкі рэмейк, честно кажучы. Ну да, глядзі, Black Flag успрымаўся не як нейкая чарговая частка пра прыгоды асасіна, а менавіта як гульня пра піратства. І я яе таксама успрымаў як гульня пра піратаў у гэтым жа сеттынгу, где ты плаваеш там ад аднаго вострава да іншага, п'еш ром, прамацоўваеш свой карабель або набываеш новы, і дужа файная баёўка там была марская. Як карабль супраць карабля, так і, ну, руками, то бок там ужо было складнік Assassin's Creed. І пасля ж гэтага я не памятаю, Ubisoft ці не Ubisoft, таксама распрацоўвалі ўжо асобную гульню. Я стары, я забыўся, яна правалілася цалкам, бо яна была сырая, нецікавая. Яны божа. Так. Таксама так, пра піратаў. Што я. Так, таксама пра піратаў. Вось настолькі гаўно было, што яна ў мяне вылецела з галавы, але яны там на яе патрацілі там умоўна 150 мільярдаў. Так, і гэта таксама Ubisoftаўская. Мільёнаў. Вось, і яна правалілася, яны такі: «Ну ладно, з гэтым у нас не, давайте зробім тое, што людзям спадабалася, давайте просто на сучасны, ну, грубо кажучы, рухавічок анрылаўскі нацягнем сучасную графіку і будзем яшчэ раз прадаваць. Вось, патрацім там 50 мільёнаў, збяром там 300». Вось, і гэта, ну, в прынцыпе, з пункту гледжання бізнеса нормально. Але у мяне пытанне: ну а нахер, ну дайте что-нибудь новенькое уже, я не хочу ремейк. Вось слухай, зрабілі, робіцца ремейк Готыкі, я буду у яго гуляць 100%, але выключна праз тое, што я ў першую Готыку амаль не гуляў. У мяне тады, калі гралі ў першую Готыку, у мяне не было кампа. Потым, калі комп з'явіўся, у мяне мне ўжо было не да Готыкі. Карацей, першую Готыку я не, ну, яна прайшла міма мяне. Я вось выключна праз гэта хачу сабе набыць рэмейк Готыкі і пагуляць. Але ў астатнім, ну, тыпу, можа, рэмейкі мусяць і памерці. А Ubisoft чаму я ўвогуле пачаў? Дарэчы, зараз у стыме Windrose з раннім доступам. Не памятаю, ад каго гульня, і можа, і нават індюшаціна якая, але, судзячы па стрымах, па відосіках, там вельмі такая файная індюшаціна. Таксама пра піратаў, прамацоўваеш карабель, выконваеш заданні, і там нават ёсць мультыплеер. І водгукі на гэтую гульню, якая ў раннім доступе, вельмі, вельмі, вельмі файныя. Я нават таксама і каштуе яна не той каб багата. У адрозненне ад юбісофтаўскага рэмейку, які будзе там я не ведаю колькі. Вось, што яшчэ у Ubisoft адбываецца? Пазакрывалі яны да халеру усялякіх праектаў. На адзін з іх гэта Альтэра, гульня ў духу Animal Crossing, але чаму яны закрылі? Ну, таму што гэта прамы канкурэнт таго, што зараз робіць Хаосфер, называется Pitted Planet. Хаосфер — гэта тыя, хто робіць Genshin Impact. А, ну вось, карацей, крызіс за крызісам, не могуць яны неяк з гэтага крызісу вылезці, пазакрывалі свой чарговы шматабяцальны праект. Такія: «Ну, цяпер будзем, значыць, рабіць рэмейк чорнага сцяга». Праект, на якім у іх працавала вельмі буйная каманда з 3 апошніх гады, паўнавартасная студыя, тыпу з усімі выдаткамі 3 гады, то бок яна каштавала як паўнавартасная гульня. Хутчэй за ўсё, там ёсць працоўныя білды, там ёсць паўнавартасныя дэмкі, у якіх ёсць сапраўдны геймплей, блядь. Яны гэта закрываюць. Ну, слухай, калі яны б могуць дазволіць сабе гэта, то бок 3 гады укладваць грошу, а потым просто іх спаліць, то я думаю, Ubisoft не ўсё так дрэнна, як нам пішуць. То тады гэта інвестыцыі ад фондаў Арабскіх Эміратаў у прынцыпе хапае. Ну, слухай, нават у Wiser Games была такая сітуацыя. Яны распрацоўвалі гульню, что там была, штосьці кшталту Вайзер мабілкі робіць. Не, так, але яны распрацоўвалі, яны таксама укладалі грошы ў 3D-шную гульню, там пра баёўку, наколькі я памятаю, штосьці кшталту. Да, Я ў Вайзера, дарэчы, я да Вайзера прапрацаваў 3 тыдні. Не, у мяне там ёсць знаёмы, які там праект-менеджерам прарабіў, напэўна, гады 3 таксама. Карацей, ён 2018 годзе нанялі на працу. Яны мяне сханцілі з іншай працы, я прыйшоў да іх, я павінен быў заходзіць у вакацыі, паехаць адпачываць у Італію, яны мяне адразу ж у першы, я прыйшоў, адзін дзень адпрацаваў, на наступны дзень уехаў у вакацыі і 3 тыдні быў у вакацыях, а калі прыехаў, даведаўся, што на праект, які мяне ханцілі, на яго не атрымалася сханціць болей людзей, зусім ніводнага чалавека, і атрымалася, што мяне туды ханцілі як ліда, і атрымалася, что я сижу без команды. Я кажу, тыпу, у мяне есть люди, давайте, тыпу, я их паклічу, хуе маё. Вось, они такія: Да, давайте, давай дамаўляцца пра сабесы». Вось, і ў выніку я даведаюся, что вось увесь наш кірунак, яго закрываюць, тому что вось я не ведаю, там ці то камусьці нешта стрэльнула у галаву, ці нешта такое, але вось яны мяне нанялі і яны мяне зволілі праз 3 тыдні з трымя заробкамі, тому что яны закрылі мой проект. Вось. То бок яны мне просто грошы заплацілі. Ну, файна, слухай, ты і ў Італіі пабываў, і грошы атрымаў. Так. Яшчэ Дзякуй, адпачыць Вайзер змог. Games. Дзякуй. Так, я не памятаю назву праекта, але там таксама, ведаеш, там самураі, ніндзя, баёўка 3D-шная, будзем Я ведаю, пра што ты кажаш, гэта быў праект на кшталт гэтай Ninja Shadow, дзе гэты файтинг на мабільніке. Толькі на кампе яны там ну, не на кампе, а на кансольках, ну, на кампе таксама, насамрэч. Карацей, не пайшло. Яны таксама, гэты праект праіснаваў там 2 ці 3 гады, яны яго укладваліся, потым такія: «Ну и все, ладно, мы закрываем». Ну, окей. Я просто білды могуць сабе дазволіць, значыць, не всё так дрэнна. Ну і вось пагаворым пра наш любімы, то стой, пачакай, давай не пра Apple пакуль. Рынок лайф-сімаў. Я ніколі не гуляў у лайфсе, я гуляў у Сімсы 4, і я такі, мне было настолькі нудна кожны раз, я некалькі разоў спрабаваў, я просто кідаў. У чым Тут кайф яшчэ такая лайфсіма, тэма, што скажы мне? можна лічыць лайфсімамі. Просто Animal Crossing таксама лайфсім. Ну, я Animal Crossing не зусім гульня для мяне, хаця мне мой сябар вельмі раіў. Калі А у меня ты была гуляў у Animal Crossing? У меня быў перыяд гульнявой імпатэнцыі, ён кажа: «Ну, пагуляю у Animal Crossing, магчыма, табе дапаможа». І не дапамагло. Да. Слухай, ну. Animal Crossing для мяне вельмі асабісты праект. Ну так. Гэта адна з маіх найлюблёнейшых гулень, прычым яшчэ ты Animal Crossing, які быў да New Horizon, божа, не памятаю, як он называўся, які быў на Nintendo 3DS. Я гуляў спачатку яго. Я памятаю, мне была гэтая 3DS, я пазнаёміўся з нейкай дзяўчынай у Менску, мы пайшлі на спатканню кальянную, яе таксама была 3DS, і таксама быў усталяваны Animal Crossing, і там была сістэма, што можна было, калі побач две кансолі знаходзяцца, можна было праехаць на востраў да чалавека, і она прыязджала да мяне. Вось, і мы пасля гэтага з ёй ні разу не бачыліся, але в маей вось гэтыя жывёлы на востраве, яны такія тыпу: «Ой, а дзе там гэта Сашенька, якая на Сашенька была падпісана, тыпу, чаму яна болей не прыязджае?» Хуй такі, о. Блин, ну гэта было прикольно. А мне кожны раз рабілася вельмі нудна, таму что там трэба было расціць сіма і адпраўляць яго на працу. І я такі: «Я ж толькі з працы прыйшоў, і мне трэба гэтага беднага чалавечка, якога я стварыў сам, пхаць сваімі ўласнымі ручонкамі бруднымі зноў на працу». А там же яшчэ мне іх, ну, я эмпатычны чалавек, яны такі тыпу: «О, я стаміўся» або «Я стамілася», і такі бедныя, няшчасныя. Такі: «Не, ты мусіш, табе не будзе чаго есці ў наступным месяцы, бо табе трэба плаціць арэнду, ідзі працую». Яго на гэтым фоне ўсё дэпрэсія, ўсё больш няшчасны робіцца. Такі: «Ёб твою раз, что я за чалавек?» Моя гульня вельмі падобна на тваю сесію у гэтай гульне. Маё жыццё вельмі падобна на гэтую сесію. А у мяне што, інакш? Тыпу, я туплю сваё жыццё, мне і так не это самое, ведаеш, я што, плачу за гульню, каб ее яшчэ пакутаваць? Ну, тыпу, ай-яй. Ну, карацей, вось, не зайшло, не зайшло. Мне здаецца, у Ubisoft просто не атрымалася падтрымліваць такі праект, таму што гэта, па-першае, кросплатформеннасць, па-другое, табе трэба заўжды дадаваць туды шмат кантэнту, каб гэта жыло, таму што вось зараз Animal Crossing, ён бы жыў, калі б Nintendo завозіла шмат кантэнту, але там Nintendo завозіла два буйных патча і некалькі там тры, здаецца, не буйных патча з 2020 году. У 20-м годзе яно выйшла, у сакавіку 20, калі не памыляюся. Вось, і за гэты час гэта вельмі мала. А Hoyoverse, яны там па Genshin Impact і Zenless Zone Zero бачна, што яны могуць завазіць кантэнтнае абнаўленне просто штотыдзень. Таму што мне здаецца, што ў іх там, па-першае, рабы сядзяць, якія просто вось так вот херачаць без перапынку, па-іншае, штучны інтэлект, які ім просто, яны ж карыстаюцца штучным інтэлектам і для генеравання відарысаў, і вось усё, тыпу, ніякіх вось гэтых тэм з тым, што мы ахоўваем аўтарскае права, не кітайская студыя, таму ім будзе вельмі складана. Ну, мне было б цікава паглядзець, які бы Animal Crossing зрабіў бы Ubisoft, але мне яшчэ і цікава паглядзець, які Animal Crossing зробіць Hooyasphere. Таму я, магчыма, ну, я як мінімум пагляджу, што гэта такое, але вось Genshin Impact мне не вкаціў, хаця я вельмі люблю Зельду. Zenless Zone Zero я спрабаваў гуляць, я просто не зразумеў, што гэта, таму што гэта ж нешта паміж GTA, Зельды і яшчэ чымсьці. Просто складана для мяне, вельмі шмат усяго. Я просто не аўдыторыя. Ой, ну что, поговорим про наше любимое, про Apple. Там будзе Час ад часу здаецца, што мы эплаёбскі падкаст з нашымі гэтымі. Я ні разу не эплаёб. Я, слухай, я нешта сядзеў у туалеце недавно і глядзеў у свой iPhone. Так і было, і прыйшоў да высновы, што я магу зразумець людзей, якія так, як, бляху, у меня такая глыбокая мысля была. Я магу зразумець людзей, якія хейцяць айфоны, але не магу зразумець людзей, якія кажуць, што гэта круто. Ну, тыпу, сёння на рынку ёсць нашмат больш выгадныя прылады за той же самы кошт. Вядома. Ну. Вядома, за той же самы кошт 100%, просто тысяч, я так могу сказать. Але тут тэма ў тым, што ў цябе ёсць экасістэма. Ну, вось ты ў яе вліўся, Ну, у цябе MacBook, у цябе iPhone, у цябе iPad, у цябе Apple Watch. Я просто пералічаю тое, што ў мяне ёсць. У цябе яшчэ і AirPods, якія вось паміж гэтым усім пераключаюцца вельмі хутка, таму ты просто вось патрапляеш у пастку, дзе бясконца у тебя Apple, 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 Apple. Я згодны, што гэта зручна, але у мяне з экасістэмы толькі вось гэтая вось байда. І мы недавно вось літаральна на днях хадзілі як бы там гуляць, фоткацца з жонкай, і я такі: «Бляха, наколькі ж все ж таки айфоны круто фоткаюць, я так кайфую». Якія відосы прыгожыя. Гэта не найлепшыя фоткі, там таксама ёсць вось гэта, ведаеш, калі піксель хантынгам займацца, там таксама можна знайсці, да чаго прыдзірацца вельмі хутка і вельмі лёгка. Гэта не ідэальная і не найлепша. Напрыклад, Huawei Pure, яны таксама вельмі добра сёння фоткаюць, і іншыя кітайскія бренды таксама, калі пашукаць, не горш, дык адназначна. Вось, але файна, я кайфану. Ну так. Я кайфану. У меня быў піксель, у меня быў шосты піксель, у меня быў 9, у меня быў 9 а, які я прадаў потым гомзіку. Гомзік, прывет, ніводнага подкасту без узгадвання. Вось, і ну ёсць ўсё ж такі розніца нейкая. Купертынаўцы так постпрацэсінг гэтых фотак наладзілі менавіта так, як ён падабаецца мне. Мне ёсць чым параўноўваць. Жонка, напрыклад, казала раней: «Прыбяры свой піксель, я на ім выглядаю старой». А я гляджу, і рэальна там нейкая праблема у постапрацоўцы фотак, ён овершарпіць вельмі моцна, калі ты фоткаеш людзей, там твары настолько выразныя, тыпу. Настолькі порыстыя, настолькі непрыгожыя, яны нават у жыцці так не выглядаюць, як яны выцягваюць вось сваімі алгарытмамі вось менавіта скуру чалавека. Я просто гляджу, ну тыпу, ну я не так выглядаю, жонка не так выглядае. Ось калі не фоткаць людзей, піксель просто топ. За Ну, свае грошы гэта огонь. Ну, у плане фатаграфій. Відэа не, відэа ён здымае з рыўкамі, там могуць быць відэа 100% гэта айфоны. Найлепшыя відосы — гэта айфоны. Гэта можна просто зразумець тады, калі ты сходзіш на які-небудзь канцэрт. Так, да і не толькі. Вось. Да чаго мы гэта ўсё? Apple абвясціла пра змену кіраўніцтва. З 1 верасня 26 -го года новым генеральным дырэктарам стане Джон Тэрнус. Вось, цяперашні кіраўнік Цім Кук, які ўзначальваў кампанію апошнія 15 гадоў, пяройдзе на пасаду выканаўчага старшыні. Хутчэй гэта пенсія, нібыта, чым гэта рэальная пасада. Гэта тыпу, гэта пасада разлічана на чалавека, які просто будзе атрымліваць грошы за тое, што ён быў малайчына. Ну, тое, што ён быў малайчына і нікуды больш не пойдзе. Так. Таму зараз вельмі шмат хто разважае пра тое, што адбудзецца з Эплом далей, але давайте паглядзім на тое, што адбылося з Эплом рэтраспектыўна, што змянілася з Цімам Кукам. Цім Кук прыйшоў у 98 годзе у Apple, а шырокай публікі стаў вядомы ў 2011, калі замяніў Сціва Джобса. Сців Джобс цяжка захварэў на рак, і ён сышоў з кампаніі, а Цім Кук яго замяніў, атрымліваецца, да таго моманту, як яшчэ па факце замяніў да таго моманту, як Стыў Джобс памёр. За час ягонага кіраўніцтва усе пішуць пра тое, што кампанія вырасла прыкладна з 350 мільярдаў даляраў да 4 трыльёнаў на красавік 2026 года. Але тут трэба рабіць зніжку на тое, што усе тэхналагічныя кампаніі за гэты час настолькі моцна выраслі. Вырасла Nvidia, вырас Facebook, зараз Мета, вырас Google і гэтак далее, і гэтак далее. То бок усе тэхналагічныя кампаніі, яны сталі каштаваць трыльёны. Вось, пры гэтым эпоха Кука, яна не настолькі рэвалюцыйная атрымалася, як у Стыва Джобса. Яна хутчэй пра тое, што Цім Кук прыйшоў і ён займаўся маштабаваннем і шліфоўкай вось таго, што існавала, вось усёй экасістэмы. Таму што былі і праблемныя прадукты. Вось, але было і там добрыя рэчы, зрабілась шмат класнага железа, напрыклад. Вось, з'явілася шмат класных сервісаў, з'явіўся там Apple Music, які стаў ну просто. Там прыносіць, як некаторыя кампа Apple Music прыносіць, як Spotify, а Spotify гэта не маленькая кампанія. Apple TV зараз канкуруе з Netflix і HBO. Ён меней, але паколькі ён убудаваны інфраструктурай у Apple, у яго, тыпу, даволі высокая база карыстальніку. Плюс калі вы набываеце новую нейкую прыладу, новы iPhone ці нешта такое, то ён вам дае год подписки бясплатна да сіх. Вось. Apple Pay быў распрацаваны. Apple Pay гэта сапраўды тое, што просто вось да гары нагамі перавярнула ўсю індустрыю. Што не перавярнула, што не перавярнула індустрыю, але павінна было, гэта быў Apple Arcade, таму што калі запускаўся Apple Arcade, казалі, што гэта будзе просто нешта неверагодна ў плане мабільнага геймінгу, але мы ведаем, што мабільны геймінг існуе для таго, каб свайпаць тры ўрад. По апаратнай частцы галоўнай тэхналагічнай рэвалюцыі гэта, канешне, пераход на Apple Silicon, гэта лінейка M2, ой, M1, M4, якая вось фактычна зараз адмовіла у залежнасці Apple ад Intel, таму што, калі вы памятаеце, раней усе макбукі да ўся тэхніка Apple была на працэсарах Intel. Вось. І прычым у айфонах яны таксама перайшлі на вытворчасць сваіх працэсараў, гэта працэсары лінейкі А, яны мега энергаэфектыўныя. Таксама, што магу згадаць, яны перайшлі на свае мадэмы, якія яны зараз засоўваюць у тэлефоны і хутка пачнуць засоўваць іх у ноутбукі, каб там было заўжды 5G інтэрнэт і ты не быў прывязаны да Wi-Fi. Буйныя прадукты перыяда Кука — гэта першапачаткова Apple Watch, які вось просто рэвалюцыя. Вось мы кажам смарт-часы, мы сабе уяўляем Apple Watch. Ніводная кампанія, якая выпускае гадзіннікі на андроідзе, якая выпускае на іншых аперацыйных сістэмах, яны нават блізка не падышлі до таго, што было зроблена з Apple Watch'ем. І Apple Watch гэта зараз кампанія, якая памерам можа паспаборнічаць там з вытворчасцю тэлевізараў ад Sony. Яны зарабляюць грошай болей, чым уся вытворчасць тэлевізараў Sony, напрыклад, там болей, чым уся Sony Bravia. Вось. AirPods гэта адзін з самых галоўных бізнесаў Apple, ТВС навушнікі, яны зараз прыносяць аграменную частку і каштуюць як некалькі ўжо Spotify. Быў правал камерцыйны, гэта быў Apple Vision Pro, але вось пры усіх пералічаных прадуктах, тыпу, можна было і пажэртаваць, ну, Apple Vision гэта, Pro. Ведаеш, тыпу, не прокатило, выкрэсліваем, нічога. Так, і гэта можна было сказаць, што мы зрабілі тэхнічную рэвалюцыю, як бы. Не. Вось мы показалі, як трэба, і, ну, тыпу, можна як-небудзь ад гэтага адмазацца. Вось. Што по правалам, акрамя Vision Pro, адбывалася, гэта пастаянны ціск з боку рэгулятараў у Еўрапейскім звязе і ЗША. Гэта антыманапольнае пытанне по Apple Store, гэта антыманапольнае пытанне по Apple Pay і гэтак далее, і гэтак далее. Плюс вельмі, вельмі доўгі суд з Epic Gamesам, дзе прыйшлося прагнуцца часткова, ў ЗША яны не прагнуліся, але ў выніку гэта пацягнула за сабой тое, што Apple былі павінны зрабіць Apple Store не адзінай крамай, якая просто прадае нешта у бо маецца на увазе Apple Store на мабільніке, існуюць зараз альтсторы у Еўразвязе. Вось. Кароч, у выніку Тим Кук, ён застаецца ў гісторыі, па-перша, пачаткова як менеджер, а не як інавацыйны дырэктар, які вось зрабіў рэвалюцыю. Гэта эфектыўны менеджер першапачаткова, і ён не вынаходзіў столькі новае, колькі ён просто ператварыў Apple з вельмі буйна растучай кампаніі у вельмі стабільную тэхналагічную машыну. Ён пасля сябе заставляе Apple, які праіснуе яшчэ мінімум 20, 30, 40, а можа і 50 год. То бок грошы у іх хапае. Apple зараз гэта хутчэй такая міні-краіна ў краіне. Так, я згодна з абсалютна ўсім. Трэба прызнаць, што з часоў, ну, Стыў Джобс быў рэвалюцыянерам свайго часу, ён быў своечасова. Пасля Стыва Джобса ніякіх прарыўных ідэй па сутнасці то і не было. Усе Ну, кітайскія тут мы бренды болей пачалі насамрэч пра маркетынг тогда, здаецца, кажам, таму што Ды і ўвогуле тэхналогіі. Ну, у сэнсе, а што змянілася з 2000, боже мой, якога там, калі прыйшоў Цім Кук? Што змянілася з 98-го, давай, года? Мы Да не карыстаемся халера, по факце тымі ідэямі, якія былі распрацаваны пры Джобсе. Гэта смартфоны, якія вось у цябе шкло, вось пальчык, свайпаем. Так, всё тое, і всё, і всё, і больш нічога. Ну, там софтверныя змены. У плане тэхналогій не змянілася абсалютна нічога. Камеры тыя ж самыя, змяняюцца толькі алгарытмы постапрацоўкі. Нават, я не ведаю, шматмільярдныя кітайскія бренды, як толькі з'яўляецца новая версія iPhone, яны пачынаюць капіяваць, не ведаю чаму, замест таго, каб ствараць нешта унікальнае, як, напрыклад, Nothing Phone. Nothing Phone — цудоўная мабіла за свае грошы і выглядае даволі такі прывабна. Але канструктыўна гэта тая ж самая скрыначка з мікрафончыкам і ўсё. Нічога з таго часу не змянілася абсалютна. З чаго нам сёння не хапае, гэта аўтаномнасці. Вось было б файна зараджаць мабілу раз на тыдзень. Вось аўтаномнасць будзе лепей, аўтаномнасць, ўжо будзе файна. А так Apple гаўнаеды ўсё адно што не дадаюць падтрымку беларускай мовы. Таксама. Прычым не было б пытання, тыпу, вам нахуй не трэба гэта самім перакладаць, мы гэта самі зробім. Як гэта робіць Телеграм, бо Телеграм на беларускую мову перакладае не камандны Телеграм, гэта робяць валанторы ці валантэры, не ведаю, як правильно, валантэры, напэўна. Гэта робяць, ну, нашы беларускамоўныя валантэры, але просто, ну, Телеграм малайчыну, што яны пагадзіліся, яны пачулі людзей, якія хочуць гэта зрабіць, яны такі: «Ну так, окей, давайте». Ось, ну а Apple нават чуць нічога не хоча, гаўнаеды. Яшчэ мяне вельмі бянтэжыць адсутнасць свайпа, адсутнасць, як это, крок назад, карацей, ведаеш, як ёсць на андроідах універсальны жэст, яго няма, і мяне гэта бянтэжыць дагэтуль, я уже не не разумею, пра што ты кажаш, я не ведаю, што гэта. Тыя, хто, ну, карацей, можна справа пайсці назад, ведаеш, каб зрабіць крок назад, табе трэба свайп з левага боку зрабіць, і гэта рэалізавана на андроідах нашмат лепей, бо, ну, ты можаш правым пальцам, ведаеш, просто і назад, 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 назад. Айфонах так не выйдзе, табе трэба будзе або цягнуцца просто, ведаеш, вось правым пальцам да левага краю цягнуць, або просто левой рукой карыстацца. Гэта абмежаванне, гэта нязручна, гэта рэалізавана па-кончанаму, бо яшчэ не ўсе мабільныя праграмы падтрымліваюць вось гэта вось жэст. То бок там трэба ў некаторых яшчэ нават уніз цягнуць, карацей, не аднастайнасць, ну, не аднастайнасць. І для мяне вось гэта вось тое, што я кажу, гэта ёсць насамрэч магія Apple, што пры ўсіх гэтых базавых недахопах, як на мяне, ну, кампанія ўсё ж такі, ну, малайчы, яны вельмі высока цэняцца ва ўсім свеце. Я такі: «Блядь, вы базавы функцыянал не можаце наладзіць, за што вас любіць?» А потым я раблю фотку і такі: «А, дык вось што, тады я разумею». Есть за што любіць, ёсць за што крытыкаваць. Гэта Так. Што, дзякуй вялікі за тое, што паслухалі. Гэта быў які, 90, атрымліваецца, выпуск. Падпісвайцеся, заносьце грошы на Патрыён, уступайце ў ТГ канал. У нас там яшчэ мы на наступны выпуск будзем азначаць 4 гады першаму гікаўскаму. Па спасылачке у тэлеграм-канале можна нам задаць любое пытанне, якое вы захаціце, там Google форма. Яшчэ мусіць выйсці выпуск, я не ведаю, які ты гэта будзе, 90, 91, 89, які гэта будзе выпуск з Я таксама не ведаю. госцей. Ой, Ну, хутчэй за ўсё, мне здаецца, што мы зараз выпусцім гэты, потым выпусцім 4 гады, а потым выпусцім наступны, які запісаны, таму што там так ужо будзе атрымлівацца. А, ну так, карацей, у нас ёсць яшчэ каб не адцягваць просто 4 гады. Ага, ну так, лагічна. Таму што у нас там таксама госць ёсць. Ну так. Так, частка для патрыона — гэта не зусім гікаўская тэма, там мы больш разважаем пра набалелае. Файна паслухаць. Падпісвайцеся. Лёша скажа дзякуй. Дзякуй. Ну, всё, да. Да пабачэння.